пажаробе расставіцкім раёне загінуў мужчына. Я яго жонку і дачку паспеў выратаваць сусед. Паведамленне аб здарэні прыйшло з вёскі глебавічы. выратавальнікам патэлефанаваў сведка здарэння. Да прыбыцця работнікаў мнС сусед разбіў акно трапіў памяшканне і ў калідоры знайшоў 90-гадовую гаспадыню і яе 44охгадовую дачку мужчына вывеў іх на вуліцу і паспрабаваў зноў увайсці ў хату але пако уже напоніў едкі дым медыкі агледзелі выратаваных і даставілі цэнтральную раённую бальніцу іх стан сярэдняй ступені цяжкасці калі агняборцы патушылі пажар у жылым пакоі знайшлі загінулага 92 гадовага гаспадара прычым трагедыі удакладняюць спецыялісты.